У Брэсцкай вобласці зараз пражывае 1180 інвалідаў з парушэннямі слыху. Часам у іх жыцці ўзнікаюць надзвычайныя сітуацыі. І як паведаміць пра іх і атрымаць дапамогу. Зараз гэта будзе вырашаць спецыяльны цэнтр па аказанні сацыяльна-пасрэдніцкіх паслуг па прыёму, перадачы паведамленняў у экстраныя і іншыя службы. Цэнтр – гэта яшчэ адзін крок у плане рэалізацыі канвенцыі па правах інвалідаў, якую падпісала наша краіна. На яго падрыхтоўку было выдаткавана 11 000 рублёў з бюджэта цэнтральнага праўлення Белорусского товариства глухих. Проект створаны в межах державного социального заказа. Пока договор заключается на 1 год. После того, как будет принята новая программа на 5-летний период, будет возможность городу Бресту продолжить этот проект. То есть это подтверждает то, что он будет продолжен и будет работать на постоянной основе. Адразу пасля адкрыцця цэнтр пачаў працу ў звычайным рэжыме. Чалавек з парушэннямі слыху ў любы час дня і ночы можа патэлефанаваць, да прыкладу, ў скайп. Сурдаперакладчык прыме званок, даведаецца пра ўзнікшую праблему, у адпаведнасці з якой выклікае хуткую дапамогу. МНС запіша на прыём да ўрача і гэтак далей. Пакуль тут працуюць 4 сурдаперакладчыка. З кадрамі ёсць праблемы. Жэставых перакладчыкаў не так проста знайсці. Таму і прыйшлося выклікаць на дапамогу старэйшае пакаленне. В Беларуси нет таких учебных заведений, где готовят таких специалистов. А переводчики жестового языка у нас сейчас в основном дети глухих родителей. И сегодня мы попросили даже пенсионеров, чтобы вернулись и помогли нам открыть этот центр. Ну и будем растить молодежь, то есть новые кадры молодые. У 2016 годзе ў Мінску быў створаны пробны варыянт падобнага цэнтра, які поўнасцю сабе апраўдаў. Паступова яны з'явіліся ў Гродна, Гомелі і Віцебску. Брэст – 5-ты горад, у якім будзе працаваць такі цэнтр. Размясціўся ён у інтэрнаце унітарнага прадпрыемства «Прамбрыз», што не выпадкова. Тут працуе 186 чалавек з інваліднасцю, з якіх 12 па агульных захворваннях. Астатнія – людзі з асаблівасцямі слыху. У нас в общежитии проживают люди глухонемые, им нужна эта услуга, а также буквально через дорогу находится предприятие, где работают наши инвалиды, и они также могут прийти и обратиться к переводчикам. Пакуль гэта сістэма будзе абслугоўваць толькі жыхароў горада, але ў перспектыве запланавана пашырэнне лакацыі праекта. Звярнуцца па дапамогу ў цэнтр па аказанні сацыяльна-пасрэдніцкіх паслуг можна кругласутачна, скарыстаўшыся сістэмай Skype, Viber, WhatsApp, e-mail, а таксама даслаўшы паведамленне на кароткі нумар 91 91. Анастасія Кудзіч, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».